Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Хрысту! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, а таксама усіх, хто далучаецца да нас, каб праглядаць наш YouTube-канал. Дзякую за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, каб слухаць гэтыя катэхезы, каб разам пазнаваць глыбіню і багацце святой імшы, святой Еўхарыстыі, ўсё дзеля таго, каб потым, ідучы на святую імшу, перажываючы яе, сапраўды глыбей спаткацца з Богам, распазнаць тыя сімвалы, знакі, жэсты, ведаць іх значэнне, а праз гэта праслаўляць добрага Бога. Запрашаю, як заўсёды, на пачатку да супольнай малітвы, памолімся да Духа Святога і просім, каб Ён напаўняў нашыя сэрцы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові. Напоўні нас, дай нам адчуць Тваю прысутнасць, распалі нашыя сэрцы агнём любові, асвяці наш розум, дай нам сапраўдную хрысціянскую надзею, каб мы, пазнаючы Божую навуку, паводле яе жылі, каб яна вяла нас да глыбейшага спаткання з Хрыстом, які жыве і валадарыць праз усе вякі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Дзякую вам за супольную малітву. Запрашаю выслухаць чарговую катэхезу. Разважаем увесь час паасобныя часткі святой імшы. Падчас апошняй катэхезы мы увайшлі ў гэтую найважнейшую частку, которая называецца малітва эўхарыстычная. Было пададзена некалькі такіх структуральных адзінак, на которые складаюць эўхарыстычную малітву. І сёння пачатак, менавіта дыялог, прэфацыя і спеў святы-святы. На пачатку хацеў бы зацытаваць, прывесці тэкст святога Яна Паўла II з яго дакументу «Dies Domini». Паслухайце, калі ласка. Гэты узыходзячы рух, уласцівы кожнай эўхарыстычнай цэлебрацыі, ён робіць яе радаснай падзеяй, поўнай удзячнасці і надзеі для кожнага, хто прынимае ў ёй удзел. Ён асабліва праяўляецца у нядзельнай святой імшы, з прычыны яе выключна цеснай сувязі з успамінам у васкрасенне Езуса Хрыста. З іншага боку, гэтая эўхарыстычная радасць, якая загадвае нам узнімаць угору сэрцы, з'яўляецца вынікам Божага сыходжання. Калі Бог прыходзіць да нас, што застаецца назаўсёды запісанае менавіта ў сутнасць эўхарыстычнай афяры. Гэта дасканалым чынам выражае і адзначае таямніцу прыніжэння, праз якое Хрыстус прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці крыжовай. Канец цытаты. Іншымі словы, святы Ян Павел II хоча нам паказаць, што на пачатку гэтай малітвы удзячнасці, малітвы эўхарыстычнай, хочам узнесці ў гору нашыя сэрцы, каб падзякаваць за тое, што за хвіліну Бог знізіцца, прыйдзе да нас, стане вельмі блізкім. На адкрыццё гэтай вялікай малітвы удзячнасці, якая з'яўляецца цэнтрам эўхарыстыі, усе вернікі, як гэта добра памятаем і разумеем, устаюць і павінны стаяць, быць у гэтай пазіцыі, а праз увесь час з выключэннем кансакрацыі і паказання эўхарыстычных постацяў. Тры першыя часткі эўхарыстычнай малітвы, пра якія ідзе мова ў гэтай катэхезе, дыялог, прэфацыя і спеў святы-святы, яны вельмі цесна звязаны, яны складаюць адно цэлае. Гэты трайны дыялог святара з супольнасцю заканчваецца адказам «годна гэта і справядліва». А наступная частка, прэфацыя, яна распачынаецца словамі «сапраўды, годна гэта і справядліва». Быццам у тым самым духу працягвае супольную падзяку Пану Богу. Пасля ж таго, як святар прамовіць альбо заспявае гэтую прэфацыю,
падзяку, ён заахвочвае вернікаў да таго, каб яны спявалі гімн «Святы, святы, святы». Гэта робіць такімі ці іншымі словамі, разам з анёламі, усклікаючы, і такім чынам бачым, што нема там кропкі, гэта сапраўды двукропак і лагічны працяг. Разам з анёламі спяваем гэты гімн. Малітва удзячнасці, яе першая частка, дыялог, прэфацыя і спеў «Святы, святы» — гэта сапраўды такія уводзіны нас, каб мы узнеслі свае сэрцы, сваім духам сапраўды злучыліся з небам. Перад тым, як пачуем, адчуем, усвядамім сабе і прымем Бога, который прыходзіць да нас. Гэты уводны дыялог мае дачыненне не толькі да самой прэфацыі, але да ўсяе малітвы эўхарыстычнай. У ім спатыкаемся з найстарэйшым габрэйскім, таксама і хрысціянскім прывітаннем і з тымі вельмі старажытнымі малітвамі. Гэта пачатак вялікага ўспаміну і памяці. Пра гэта мы казалі, ажыўляе нашу веру памяць, калі мы успамінаем вялікія справы, вялікія рэчы, якія Бог учыніў у гісторыі для нас, а таксама раней для тых людзей, хто жылі перад намі. Для гэтага неабходна сапраўды Божая дапамога. Не толькі нашая памяць, але ласка Божая, бо без Бога, без Яго нічога не можам учыніць. Адсюль на пачатку гэтай нашай малітвы, гэтага дыялогу, чуем словы такія своеасаблівыя. Гэта пажаданні, зычэнні святара: «Пан з вамі», «Пан няхай будзе з вамі». Гэта сапраўды заахвота да таго, каб мы адчулі праз гэтую удзячнасць, праз прысутнасць эўхарыстычную, праз супольнасць касцёла, што Пан сапраўды з намі. Не толькі мы сабіраемся як людзі, каб успамінаць, прыпамінаць, але гэтую памяць ажыўляе прысутнасць жывога Бога, уваскрослага Пана. Супольнасць адказвае і выпрошвае тое самае для святара: «І з духам тваім». Будзе памяць касцёла, будзе жывы Хрыстус, калі сапраўды мы будзем адно, дзе дваіх ці траіх сабіраецца ў імя маё, там я сярод іх. У гэты момант мы павінны быць адкрытымі і гатовымі увайсці ў Божыя таямніцы. З досведу добра ведаем, што нават падчас такіх святых момантаў мы ўся ж моцна прыклееныя, можна так сказаць, у двукосці да зямлі і палонныя ў нашых штодзённых думках і клопатах. Гэта вельмі важны момант для нас, каб мы прабудзіліся, засяродзіліся, сапраўды ўвайшлі, зразумелі, што за хвіліну адбываецца нешта найважнейшае, найсвяцейшае. Цяпер трэба нам вызваліцца з гэтага палону думак, прывязаных да штодзённасці, і сапраўды узнесці думкі, сэрцы, душы нашыя, узнесці ў гару. Адсюль чарговы заклік: «У гору сэрцы». Ужо багасловы хрысціянскай старажытнасці прыпісвалі гэтаму закліку вельмі вялікае і такое велічнае значэнне. Гэта пастава, да якой апостол Павел заахвочвае ў сваіх пасланнях: «Наша айчына знаходзіцца ў нябёсах, адкуль мы чакаем збаўцу, Пана нашага Езуса Хрыста», чытаем у пасланні да філіпянаў. «Калі ж вы уваскрэслі з Хрыстом», чытаем у пасланні да каласянаў, «шукайце таго, што ў вышынях, дзе Хрыстус сядзіць праваруч Бога. Пра тое, што ў вышынях думайце, а не пра зямное». Адказ вернікаў узносім іх да Пана як нейкая перадумова, што вядзе нас да апошняга малітоўнага закліку: «Падзякуем Пану Богу». Успамін вялікіх Божых справаў у дзеле стварэння і адкуплення вядзе да падзякі. Хто успамінае, той дзякуе. Эўхарыстыя — гэта падзяка. Вельмі важна, каб мы сапраўды, прыходзячы на Эўхарыстыю, ажыўлялі нашую памяць, успаміналі. З гісторыі збаўлення дапамагае нам Божае Слова,
але дапамагае нам таксама прэфацыя, пра которую будзем за хвіліну размаўляць. Дапамагае нам таксама нашая уласная гісторыя і тыя справы, тыя падзеі, добрыя і, як нам падаецца, не зусім добрыя, которые мы злучаем з ахвяраю Езуса Хрыста. На заахвоту да падзякі супольнасць вернікаў згаджаецца, адказвае праз акламацыю, якая таксама часта ўжываецца і ўжывалася ў старажытнай літургіі хрысціянскай. Годна гэта і справядліва. Такім чынам бачым, што гэты уступны дыялог святара з вернікамі ён мае вельмі глыбокае значэнне. Запрашэнне, усведамленне Божай прысутнасці Пана Бога, узнясенне ў гару сваіх сэрцаў, думак сваіх, усіх сваіх надзей і адсюль таксама удзячнасць. Удзячнасць за тое, што ўжо Бог зрабіў для нас і ў нашым жыцці. Годна гэта і справядліва. Гэта нашая радасць, гэта сапраўды для нас вялікі гонар дзякаваць Пану Богу, сапраўды рэальна ўспамінаючы тое, што ён для нас зрабіў. Чарговая частка пасля дыялогу гэта прэфацыя. Яна наступае пасля гэтага дыялогу, яна не з'яўляецца нейкім уступам ці прадмоваю, але сама праз сябе гэта ўжо малітва падзякі. У яе склад уваходзяць 3 элементы. Уступная фармулёўка, якая заўсёды гучыць вельмі падобна. Напрыклад, сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Заўсёды заахвочваю, каб мы пасля такой катэхезы чарговы раз, калі пойдзем прынимаць удзел у святой імшы, на гэтыя элементы, пра якія размаўляем, асабліва звярнулі нашую увагу, каб мы пачулі гэтыя словы, каб увайшлі, каб гэта былі нашыя словы. Яшчэ раз варта прыгадаць, што гэта не святар моліцца, нешта там чытае, бо так напісана сам ад сябе. Ён ад нас прамаўляе, складае падзяку Пану Богу, таму вельмі важна быць у гэтых словах, каб яны былі маімі, каб сапраўды гэта таксама была мая удзячнасць. Гэты уступны элемент, тычы першая частка, першая фармулёўка прэфацыі вядзе нас да асноўнай часткі, якая называецца эмболізм. Фармулёўка на заканчэнне таксама яна з'яўляецца трэцяй часткай і, напрыклад, яна можа гучаць так. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем цябе, разам з імі ўсклікаючы, і потым, адпаведна, ёсць спеў «Святы, святы, святы». Гэтая апошняя частка мае давесці нас лагічным ланцужком, пра які мы казалі, да праслаўлення Бога разам з усімі святымі ў небе. Яшчэ некалькі слоў пра гэтую цэнтральную частку, пра эмболізм прэфацыі. Гэта зменны тэкст. Так як мы заўважым, уступ і заканчэнне яны вельмі падобныя. Часамі некалькімі словамі там адрозніваюцца, але тое, што ў сярэдзіне, то, што называем у літургіцы эмболізм, гэта зменны тэкст. Кожным разам ён інны. Сведчыць з аднаго боку пра багаслоўскае багацце зместу, а таксама пра багацце малітвы. Напрыклад, молімся так. Мы з удзячнай любоўю услаўляем ягоную смерць, з жывою вераю вызнаём яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем яго прыйсця ў славе. Перад Богам і супольнасцю святар праслаўляе Бога Айца, дзякуе яму за ўсю справу збаўлення, альбо за таксама тыя справы, якія нейкім чынам абдымаюць у гэты дзень асаблівы аспект адносна літургічнага характару свята, дня, літургічнага перыяду. Варта нам, яшчэ раз запрашаю, заахвочваю паслухаць, услухацца, зразумець, адкрыць нанова, праз гэта ажывіць сваю памяць, бо толькі хто памятае, той дзякуе. З гісторыі мы можам даведацца, што у найстарэйшым сакраментарыі з паловы 6 стагоддзя была прадбачана уласная прэфацыя
для кожнай святой імшы, што складала адпаведна збор 267 прэфацый. Папа Грыгорый Вялікі зменшыў гэты збор да 14 прэфацый, а ў каралінскія часы, гэта ўжо 10-11 стагоддзя, захавалася іх толькі 7. З працягам часу дадалі да іх чарговыя 4, а на пачатку 20 стагоддзя дадалі яшчэ 5. У 1968 годзе апублікаваныя былі 3 новыя эўхарыстычныя малітвы. Пра гэта мы будзем размаўляць яшчэ, а разам з імі 8 новых прэфацый. Такім чынам іх збор павялічыўся да 24. Гэтае дынамічнае развіццё, злучанае з традыцыяй, было укаранавана ў рымскім імшале з 1970 года. У другім лацінскім выданні з 1978 года знаходзяцца 87 прэфацый. Да іх можна таксама далучыць тыя прэфацыі, якія звязаныя з такімі уласнымі імшамі на ўшанаванне Найсвяцейшай Марыі Панны. Гэтая кароткая гісторыя паказвае, як вельмі важным з'яўляецца прэфацыя, яе развіццё і багацце зместу, які яна выражае. Яна своеасаблівая, асабліва эмбалізм, яна заўсёды мяняецца. Гэта тое багацце, якое выражае літургія, ну і багаслоўская навука. Таму варта, заахвочваю, запрашаю, каб іх пачуць і каб сапраўды імі маліцца. Апошні сказ прэфацыі, які кажа пра праслаўленне Бога, з'яўляецца своеасаблівым пераходам да гімна «Святы, святы, святы». Ён, гэты гімн, распачынае эўхарыстычная супольнасць вернікаў, злучаная з хорамі анёлаў. Складаецца ён, гэты гімн, з 2 частак. Яны сцісла звязаныя з біблійнымі тэкстамі, з біблійнымі чытаннямі. Першая частка звязаная з пакліканнем прарока Ісаі, які ў сваёй візіі спаглядае на трыумфуючага Бога, якога акружаюць серафімы з 6 крыламі, і яны усклікаюць адзін да аднаго і праслаўляюць Бога. «Святы, святы, святы Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй». Чытаем у прароцтве Ісаі. Другая ж частка пераймае пахвалу людзей падчас урачыстага ўезду Езуса ў Ярусалім, які Мацвей апісаў наступным чынам: «Гасанна сыну Давіда, хвала таму, хто прыходзіць у імя Пана, гасанна на вышынях». Гэтыя 2 часткі, яны звязаны ў адно. Яны паказваюць нам, што біблійная крыніца, якая абапіраецца, з якой выплывае гімн «Святы, святы, святы», яна праслаўляе добрага Бога, Божую хвалу, якую бачаць увесь час менавіта анёлы, хоры анёльскія, і ўвесь час гэта праслаўляюць. З іншага боку, гэта вось хвала неба і зямлі, праслаўленне людзей, которые бачылі Езуса Хрыста, як трыумфуючага уладара, як таго, хто сапраўды уязджае ў свой горад, хто распачынае Божае валадарства. Гэта тое, што мы адкрываем і праслаўляем у Езусе Хрысце ўжо тут, на зямлі. Важным з'яўляецца, каб сапраўды верыць, усведамляць, што ў гэты момант мы далучаемся да спеву анёльскага. Гэта не нешта асобнае. Святыя айцы апісваюць неба, рэчаіснасць неба, як усцяж на нова літургію, которая увесь час ідзе, без перапынку. А мы праз сваю зямную гэтую цэлебрацыю час ад часу улучаемся ў тое, што там адбываецца. Вельмі глыбокі момант, ён звязаны з пачуццём блізкасці неба, которое ўжо ў своеасаблівы спосаб схіляецца над намі, адкрываецца, а мы маем ласку увайсці ў яго, злучаючы свой спеў са спевам анёлаў. Хвалою Бога напоўнена неба і зямля. Габрэйскае слова «гасанна» у другой частцы гімну, якое ў Евангелі не ператлумачана, першасна значыла «дапамажы», «удзялі дапамогі».
вельмі хутка ў касцёле сталася радасным воклічам на хвалу і праслаўленне Пана Бога. У лучнасці са словамі «на вышынях», хвала «гасанна на вышынях» прыгадвае выразна першыя словы гімну «Хвала на вышынях Богу», который мы раней спявалі, і гэты заклік праслаўлення адносіцца таксама да Божага Сына, які ідзе ў імя Пана. Своеасабліва таксама разумеем гэтую другую частку як тое, што за хвіліну будзем сведкамі Божага нараджэння, которое здзяйсняецца менавіта праз кансакрацыю, праз перамяненне хлеба і віна у цела і кроў Езуса Хрыста. Бог нанова нараджаецца, мы праслаўляем Бога, так як калісьці праслаўлялі анёлы, которые звеставалі таямніцу Божага нараджэння. Прыход Езуса Хрыста ў Эўхарыстыі становіцца збаўчай прысутнасцю. Ён сапраўды тут ёсць дзеля нас. Прыніжаецца, каб нас накарміць, прыніжаецца, каб нас узвысіць. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць Божымі дзецьмі. Гэта той глыбокі духоўны змест праслаўлення Бога ў гэтым гімне «Святы, святы, святы». Вельмі важна таксама, каб усе вернікі спявалі яго. Часамі прыгожа спявае хор, чи прыгожа спяваюць іншыя некія вызначаныя людзі. Вельмі важна, каб мы не былі слухачамі, але сапраўды жывымі удзельнікамі, з такой верай, што ў гэты момант злучаемся з хорамі анёлаў. Калі пад канец сярэднявечча з'явіліся такія вельмі багатыя мелодыі і паліфанічныя кампазіцыі значнай даўжыні, менавіта которые разбудавалі гэты гімн «Святы, святы», тады таксама з'явіліся і своеасаблівыя злоўжыванні, пра гэта трэба нам памятаць, сказаць. Яны засноўваліся на тым, што святар падчас спеву «Святы, святы», который быў сапраўды вельмі доўгі, бо былі гэтыя прыгожыя мелодыі, людзі чы хор спяваў гэты спеў, а ў гэтым часе святар працягваў малітву эўхарыстычную, канон, пра который мы будзем яшчэ размаўляць, гаварыў словы кансакрацыі, паказваў кансакраваныя постаці, цела і крыві Пана, і далей працягваў маліцца малітвамі канону. Сёння добра разумеем, што гэты спеў павінен быць таксама прыгожым, але абмежаваным у часе. Толькі тады, калі ён скончыцца, далей працягваецца малітва эўхарыстычнага. Усё дзеля таго, каб яе удзельнікі, гэта былі не толькі святары, которые цэлебруюць, але менавіта цэлая супольнасць, которая прыходзіць і злучаецца, і сапраўды з верай прынимае Езуса Хрыста, который прыходзіць да нас. Мы, дарагія, гэта той змест, который сёння хацеў бы вам перадаць. Яшчэ раз мы разважалі пра першую частку альбо першыя часткі малітвы эўхарыстычнай, пра дыялог, прэфацыю і спеў «Святы, святы». Няхай чарговы наш удзел у эўхарыстыі будзе добрай нагодаю, каб менавіта на гэтыя элементы звярнуць увагу, каб іх глыбей перажыць, каб адкрыць глыбокі змест, который крыецца за кожным словам, каб пачуць тыя словы, пра якія прамаўляе чи спявае святар, і сапраўды глыбока, злучаючыся з хорамі анёлаў, улучыцца ў праслаўленні Бога і Езуса Хрыста праз гімн «Святы, святы». Няхай добры Бог усім нам благаслаўляе. Дзякую вам сардэчна за увагу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Хвала Хрысту. Дзякую вам за увагу. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.